Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Хрысту! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, таксама усіх, хто праглядае наш YouTube-канал. Дзякуй вам за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, таксама далучацца і выслухоўваць гэтых катэхезаў, мэта якіх з'яўляецца паглыбленне знаёмасці святой Еўхарыстыі, усё дзеля таго, каб больш актыўна прынимаць удзел у спатканні з Хрыстом і сапраўды, каб сваім сведчаннем паказваць аб тым, што спатканне з Езусам Еўхарыстычным, яно з'яўляецца цэнтральным, найважнейшым у маім жыцці. Запрашаю да супольнай малітвы, памолімся і папросім Духа Святога, каб напоўніў нашыя сэрцы сваім святлом і асвятліў нас сваёй праўдай. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Святы, Божа, прыйдзі да нас, дай нам адчуць Тваю прысутнасць, дай нам лёгкасць у сэрца, каб мы прынімалі гэтую навуку з верай, каб пазнаныя веды спрыялі паглыбленню нашай веры і любові да Хрыста. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Дзякуй за супольную малітву. Працягваем нашыя разважанні на чарговую частку святой імшы, альбо лепей сказаць, чарговы абрад. Мы размаўляем, знаходзімся, скажем, ужо на этапе прыгатавання да прыняцця святой камуніі. Апошнім часам мы размаўлялі пра малітву «Ойча наш», а сёння хацеў бы разам з вамі паразважаць адносна абраду супакою. На пачатку цытата з папскага дакумента «Dies Domini» напісаў яго святы Ян Павел II. Папа піша так. Знак спакою, які ў рымскім абрадзе спецыяльна змешчаны перад эўхарыстычнай камуніяй, з'яўляецца асабліва выразным, бо праз яго вернікі выражаюць згоду народа Божага з усім, што было здзейснена падчас цэлебрацыі, а таксама пацвярджаюць абавязак узаемнай любові, які прымаюць на сябе, спажываючы адзін хлеб і памятаючы пра наказ Хрыста. Калі ты прынясеш дар свой да ахвярніка і ўспомніш там, што брат твой мае нешта супраць цябе, пакінь дар твой перад ахвярнікам і ідзі спачатку памірыцца з братам сваім, і тады прыйдзі і прынясі свой дар. Гэта канец цытаты, столькі слоў уводзінаў Яна Паўла II, і цяпер некалькі сказаў нашага разважання. Абрад супакою складаецца з малітвы святара аб супакой, потым ідзе наступае сказ і заклік да перадачы знаку супакою, а таксама гэты канкрэтны знак. Варта на пачатку пахіліцца над гісторыяй гэтага абраду, каб сапраўды яна вельмі цікавая і паказвае глыбокі змест гэтага абраду. Ад апостальскіх часоў знакам братняй супольнасці сярод ахрышчаных былі абдымак і пацалунак. Гэты пацалунак называецца святым пацалункам. Святы Павел заканчвае сваё пасланне да рымлянаў між іншымі такімі словамі: «Прывітайце адзін аднаго святым пацалункам». У іншых месцах таксама пісаў такія ж словы на заканчэнне сваіх пасланняў. Супольнасць хрысціянаў першых стагоддзяў менавіта такім чынам заканчвала малітву вернікаў. Святы Юстын прыгадвае, што вернікі пасля закончанай паўсюднай малітвы адорвалі адзін аднаго пацалункам супакою. Тертульян жа ж называў знак супакою пячаццю на малітве. У шматлікіх літургіях гэты знак на заканчэнне малітвы вернікаў з'яўляецца менавіта такім заканчэннем і апячатваннем малітвы, што яна ўжо скончылася і ўсе ў згодзе далей працягваюць цэлебрацыю.
Папа Інакент I у лісце, у пасланні да біскупа Губіо, гэта 5 стагоддзе, 416 год, піша, што знак супакою павінен здзяйсняцца перад прыняццем святых постацяў. Далей святы папа Грыгорый Вялікі, які перанёс «Ойча наш» і змясціў гэтую малітву пасля заканчэння даксалогіі эўхарыстычнай малітвы, ён падае аргумент і значэнне пацалунку супакою як непасрэднае прыгатаванне да прыняцця святой камуніі. Пасля слоў цэлебранта «Пан з вамі» і «Перадайце бліжняму знак супакою» перадаваў яе асісце, а потым вернікам. Знаныя былі таксама выпадкі, калі цэлебрант на пачатку цалаваў алтар, а ў некаторых рэгіёнах нават цалаваў імшал і гостыю. І вось толькі пасля гэтага перадаваў знак супакою тым, хто асістуе каля імшы, каля алтара і астатнім вернікам. Вельмі хутка быў уведзены і парадак перадання знаку супакою. Найперш цэлебрант перадае тым, хто побач, асістуючым, міністрантам, ці таксама калі быў дыякан, і гэты супакой як бы разыходзіцца ад алтара. Цэлебрант часамі цалаваў алтар, потым абдымаў дыякана, а пасля паводле іерархіі гэты знак перадаваўся далей. Спосаб перадачы знаку супакою ў розных культурах быў іншы і таксама з часам мяняўся. Калі малела колькасць вернікаў, якія прынімалі святую камунію, пачаў занікаць знак супакою, перадаваны сярод вернікаў, і практыкаваўся толькі паміж цэлебрантам і асістай. У некаторых рэгіёнах знак супакою абмяжоўваўся толькі да тых, хто прыступае да святой камуніі. А часамі было нават і так, што ён замяняў святую камунію. Ад 13 стагоддзя з'явіўся звычай ушанавання праз пацалунак таблічкі з адпаведна выгравіраванымі постацямі святых ці таксама з жыцця Езуса, якую перадавалі суседу. Літургіі, дзе знак супакою застаўся на сваім даўнім месца, гэта значыць на заканчэнне малітвы вернікаў, ведаюць таксама ў гэтым моманце зычэнні супакою, якія выказваў цэлебрант, важныя для таксама прыняцця святой камуніі. Напрыклад, у галійскай літургіі гэтае зычэнне гучала так: «Супакой, вера і любоў і супольнасць у целе і крыві Пана няхай будуць з усімі вамі». У некаторых усходніх і таксама ў захадніх літургіях пасля «Ойча наш» і эмбалізму адбывалася благаслаўленне вернікаў, якое здзейсняў біскуп, адпаведна ці святар. Яно адносілася ў большасці да тых, хто не прынімаў святой камуніі і непасрэдна пасля гэтага выходзіў з літургіі. Такім чынам быў як бы такі двайны момант. З аднаго боку адбывалася благаслаўленне, тыя, хто не прынімаў камуніі, выходзілі, а потым абвяшчаўся знак супакою і, адпаведна, тыя, хто аставаўся, перадавалі адзін аднаму знак супакою і прынімалі святую камунію. Пасля благаслаўлення паказваліся кансакраваныя гостыя для пазасталых вернікаў, і цэлебрант прамаўляў такія словы: «Святое для святых», а вернікі адказвалі «Амен». І таксама перадавалі знак супакою, прынімалі святую камунію. Ад 11 стагоддзя ў Нямецчыне з'явілася малітва «Пане Езу Хрысте», якую таксама прамаўляем сёння, якая служыла прыгатаванню цэлебранта да перадання пацалунку супакою. Яе прынялі потым імшал Пія V, гэта 16 стагоддзе пасля сабору Трыдэнцкага. У нязменнай фармулёўцы яно таксама датрывала да імшалу Паўла VI, гэта ўжо пасля другога Ватыканскага сабору. Невялікія змены датычылі слоў «не зважай на грахі мае», таму што на пачатку
святар падкрэсліваў менавіта такі прыватны характар гэтай малітвы і прамаўляў яе паціху. У цяперашняй літургіі Еўхарыстыі малітва ад супакой прамаўляецца цэлебрантам гучна. Яна скіраваная да Хрыста і найперш гучыць сказ, што прыгадвае евангельскія падзеі. «Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Пасля ўзгадання гэтых словаў збаўцы сабраны народ просіць аб прабачэнні грахоў, аб узмацненні веры, аб супакой і поўнае адзінства. Просім, моліцца далей святар, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. І сабраныя вернікі адказваюць амен. У некаторых краінах прадбачваецца магчымасць замены гэтай першай часткі малітвы у залежнасці ад літургічнага перыяду. На час Божага нараджэння там падкрэсліваецца думка, што анёлы звеставалі людзям супакой. У часе Вялікага посту знойдзем аднясенне да смерці Збавіцеля, якая прынесла супакой усім людзям. У велікодным часе прыгадваецца прывітанне, якое з мёртвых паўсталы Хрыстус скіраваў да апосталаў: «Супакой вам». А ва ўрачыстасць паслання Духа Святога накрэсліваецца думка, што Езус адарыў свой касцёл еднасцю і супакоем. Цяпер адбываецца менавіта пажаданне цэлебранта, які заклікае: «Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі». І вернікі адказваюць: «І з духам Тваім». Ад імя Хрыста, які прынёс супакой усяму свету, святар можа зычыць гэтага супакою усім прысутным на Эўхарыстыі. І сапраўды гэты супакой, Божы супакой, ён перадаецца паводле тых звычаяў, пра якія яшчэ будзем размаўляць. Падчас адноўленай літургіі у духу Другога Ватыканскага сабору важнай задумай было тое, каб вернікі ў парафіях гэты знак паяднання перад прыняццем святой камуніі перадавалі адзін аднаму. Таму таксама святар выказвае словы заахвоту: «Перадайце бліжняму знак супакою». У гэтым месцы няма ніякага адказу. На гэта трэба звярнуць увагу. Адказам з'яўляецца адпаведны жэст знаку супакою. Пасля гэтага закліку удзельнікі Эўхарыстыі павінны звярнуцца адзін да аднаго, выказаць гатоўнасць да паяднання згодна са звычаем у адпаведнай форме. Розныя бываюць гэтыя формы: абдымкі, пацалунак, паданне рукі ці таксама паклон поўны павагі, зычлівасці да другога чалавека. І сапраўды, будучы ў розных рэгіёнах ці нашай бацькаўшчыны, ці ў свеце, можна ўбачыць розныя формы, але сутнасць адна і тая ж, каб мы сапраўды умелі з любоўю, з зычлівасцю звярнуцца да другога чалавека, да бліжняга свайго, часамі незнаёмага чалавека, і выказаць праз усмешку, праз позірк менавіта тую дабрыню, гатовасць да паяднання, прымірэння, а часамі таксама жэст прабачэння, бо менавіта толькі такім чынам нашыя сэрцы будуць гатовыя да прыняцця найсвяцейшага сакраменту. У некаторых рэгіёнах ёсць так, што на гэты заклік «перадайце бліжняму знак супакою» людзі нешта там адказваюць супакойным усім ці гэтак далей. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу у 154 пункце падказваюць, што падчас перадавання знаку супакою, такога асабістага, індывідуальнага, можна сказаць: «Супакой Пана няхай заўсёды будзе з табою» альбо «Супакой табе». На гэтыя словы адказваем амен. І гэта таксама можна браць пад увагу, практыкаваць у такім індывідуальным вымярэнні. Яшчэ раз на заклік святара «перадайце бліжняму знак супакою»
няма ніякага адказу, адказам з'яўляецца канкрэтны жэст, а ў такой індывідуальнай форме можна сказаць гэтыя словы «супакой табе», ці «няхай супакой будзе з табою». Пераданне супакою, гэта вось, пераданне таго, што дае ўжо, можна сказаць, становіцца плёнам нашага спаткання з Хрыстом. Хрыстус ужо прысутны на алтары. Здзейснілася яго ахвяра, цяпер ён прыходзіць да нас, каб увайсці ў нашыя сэрцы, увайсці ў нашае асяроддзе. І так як калісьці прыйшоў да стрывожаных апосталаў пасля з мёртвых паўстання, першае, што сказаў: «Супакой вам». І гэта тая Божая прысутнасць, которая напаўняе нас сапраўднай адвагай, любоўю. Гэта той знак супакою. На гэта звяртаю ўвагу, каб кожны раз, калі мы разважаем падчас катэхезы гэты урывачак святой імшы, некая абрад ці некі жэст, каб потым, ідучы на святую імшу, глыбей яго перажыць. Можа, часамі так ёсць, што мы прывыкаем, гэты жэст ужо становіцца некім такім абыдзеным, а часамі, трэба сказаць, на жаль, пустым. Ківаем галавой неведама як і чаму, але трэба вяртацца да каранёў, да глыбіні. За гэтым жэстам ідзе вельмі глыбокі змест паяднання, прабачэння, гатовасці прыняць Хрыста, который прыходзіць у другім чалавеку. Нават у тым, каго недалюбліваю, можа, люблю яшчэ замала. І гэта вось той момант, калі сапраўды чалавек у сумленні павінен сабе вырашыць так: калі умею прабачыць бліжняму свайму, паяднацца, то маю магчымасць, нагоду, каб прыняць Езуса Хрыста ў сваё сэрца. Гэта таксама своеасаблівы рахунак сумлення. Таксама ў гэтым моманце. Калі гэты жэст знаку супакою пусты, я магу кіўнуць галаву, схіліць, а ў сэрцы там сапраўды няма супакою. Злосць, можа, часамі нянавісць, то да чалавека, который ці то ёсць з табой на Эўхарыстыі, а можа, дзесьці там дома не прыйшоў, то трэба вельмі моцна падумаць, ці я магу прыняць святую камунію, маючы такую нязгоду, непакой у сваім сэрцы. Няхай гэтыя думкі спрыяюць нашаму глыбейшаму перажыванню Эўхарыстыі, а асабліва гэтага абраду і перадання знаку супакою, каб гэты супакой Божы быў з усімі намі. Дзякуй за ўвагу і добрага вам вечара. Хвала Хрысту. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.